Нядаўна беларусам паказалі людзей, чые прозвішчы будуць у бюлетэнях 26 студзеня падчас так званых выбараў прэзідэнта. Вы маглі гэтых выбараў і не заўважыць, таму сцісла пра абстаноўку. Обстановка слажная и спокойная. Збор подпісаў, як заявілі ў цэнтр выбаркамі, таксама прайшоў па плане. Усе усім задаволеныя. В ЦИК не поступило ни одной жалобы. Але цяпер надышла гарачая фаза. Усё змянілася. Калі вы самі не ўбачылі ніякіх зменаў або проста забыліся, то прапагандысты вам нагадаюць. Сейчас в Беларуси активно проходит агитационный этап. Пикет организованный в каждом регионе. Кандидаты могут бесплатно выступить в государственных СМИ. Якая шчодрасць! Кандыдатам нарэшце дазволілі сказаць нешта больш, чым проста свае імёны. Хаця, як мы аналізавалі і расказвалі ў папярэдніх выпусках, пару месяцаў імёны спойлераў партнераў Лукашэнкі практычна не называлі ў эфірах афіцыйных СМІ. Там быў, ды чаго хаваць, працягваецца тэатр аднаго актора. Рождественские вертепы настраивают на мысли о будущем, чего мы хотим для себя и для своих детей. Президент не исключение. Але падчас агітацыі на сцэну выпусцілі актораў другога пляну. Таму цяпер афіцыйныя каналы паказваюць не толькі тое, што хоча і аб чым марыць Лукашенка, але і ягоныя так званыя апаненты. Але феерверкаў няма. Бо ўся агітацыя – гэта некалькі 30-хвілінных выступаў па радыё і тэлевізіі, а таксама пікеты, то бок самотныя столікі на халодных зімовых вуліцах. Асноўны ж пасыл у інфармацыйных перадачах дзяржсмі застаецца нязменны. Напрыклад, вось праграма «Контуры» на АНТ за тыдзень да пачатку так званага датэрміновага галасавання. Роўна 10 секундаў у эфіры АНТ паказвалі, як кіраўнік ЦВК Карпенка проста нішчыць варожыя улёткі. Але за 1 гадзіну і 7 хвілінаў гэтага эфіру яны не знайшлі часу, каб проста пералічыць кандыдатаў. Давайте зараз разам палічым, колькі на гэта трэба часу. Ганна Канапацкая, Александр Хижняк, Олег Гайдукевич, Сергей Саранкоў. Колькі там у нас? 5 секундаў. На ОНТ столькі не знайшлося, а чаго там толькі не было. Можно совершить виртуальное путешествие туда, где еще не был, подружиться с роботом и подоить корову. К слову, аграрный сектор в тренде. Выглядае, што улады і іх прапагандысты баяцца лішні раз нагадваць, што можа быць хоць нейкая альтэрнатыва Лукашэнку. А гэта на хвіліначку тая альтэрнатыва, якую яны самі дапусцілі да выбараў. Якая ані разу за всю выбарчую кампанію не крытыкавала Лукашенку. Там вось такая атмасфера. Президент своим декретом в свое время спас страну. Дык давайте зірнем, якія ж поспехі ў так званых кандыдатаў. Вось так піша пра свае пікеты згаданы Олег Гайдукевич. Мінск, Гродно, Пінск, Віцебск, Магілёў, Бабруйск, Гродно, Салігорск. Працуем па ўсёй краіне. А што мы бачым на здымках? У самых буйных гарадах краіны у лепшым выпадку па адной асобе. Просто ніхто не цікавіцца гэтымі пікетамі. Ганна Канапацкая ў сваіх соцсетках не хвалілася пікетамі. Таму невядома, ці яны ўвогуле ёсць або былі. У Фейсбуку яна размясціла 2 здымкі са сваімі улёткамі на агітацыйных тумбах. Але імі нават для фота, нават для прыліку ніхто не цікавіцца. Сергей Саранкоў – гэта той камуніст, што вылучаецца не замест Лукашэнкі, а разам, не вместо, а вместе, як ён сам кажа. Дык вось, Саранкоў аказаўся больш кемлівым. Каб людзей на фота было салідна, пікет ён фатаграфаваў каля ўваходу ў супермаркет. Праўда, і на гэтым здымку адны сябры ягонай партыі на пастановачным фота. Камуніст, які вучыцца на памылках. Бо калі адбываўся збор подпісаў, ён зрабіў фальстарт і размясціў вось такія здымкі. Ну добра, а за что Саранкоў там агітаваў? Яму слова. Коммунисты сегодня уверены в безусловной и безоговорочной победе Александра Григорьевича на этих выборах. Упс, а што там у яшчэ аднаго кандыдата ад рэспубліканскай партыі сацыяльнай справядлівасці і працы? Агітацыю ён пачаў весці на сваім YouTube-канале па-сучаснаму. Голосуйте за меня, Александра Хижняка. Канал, дарэчы, стварылі 2 месяцы таму, адно слова пад выбары. І там ужо ажно 24 падпісчыкі. Нават чальцы партыі не лічаць патрэбным падпісвацца, пры ўмове, што яны, канешне, існуюць. На згаданым канале усяго 2 відэа. У першым Хижняк адказвае на пытанні нейрасеткі. Друзья, ставьте лайки, пишите комментарии и до новых встреч! З нейрасеткай у Хижняка атрымалася лепш, чым з жывымі сустрэчамі. Спатканні з патэнцыйнымі выбарнікамі у Хижняка пакуль даволі сціплыя. У тэлеграме партыі ён хваліцца сустрэчай з будаўнікамі.
Аляксандр, дарэчы, дырэктар вялікага дзяржаўнага будаўнічага прадпрыемства. Супадзенне? Або вось, напрыклад, з прадстаўнікамі пасольства Китая ў Беларусі. Гэта таксама агітацыя? Апрача пікетаў, так званым кандыдатам дазволілі па амаль 30 хвілінаў гаварыць у эфіры тэлевізіі і радыё, што гаварыць можна. У адпаведнасці з вынікамі лёсавання Ганна Канапацкая стала першай, чый выступ транслявалі па беларускай тэлевізіі. Я выступаю за бяскроўны, цывілізаваны, дэмакратычны пераход улады ў нашай краіне. Дзеля гэтага я прапаную заканадаўча замацаваць абмежаванне 2-4гадовымі тэрмінамі знаходжання адной асобы на вышэйшым дзяржаўным пасту. Шкада, што Гані ніхто не сказаў, што Лукашенка гэта ўжо сам унёс у новую так званую канстытуцыю ў 22-м годзе. 2 тэрміны, праўда, па 5 год. Нумералогія ў праграме Канапацкай на гэтым не скончылася. Яна прапанавала знізіць з 18 до 17 гадоў дазволены мінімальны ўзрост уступлення жанчын у шлюб, праўда, са згоды бацькоў, а таксама павысіць узрост прызыву мужчын у войска з 18 до 20 гадоў. Канапацкая гатовая нават даць гарантыі Лукашенку, калі ён пакіне ўладу. Для этого у меня есть все. Воля, сила, уверенность в своей правоте, профессиональная команда и время. Мне нужна ваша поддержка. Ганна, мы не хочам вам псаваць настрой адразу пасля Новага году, але для гэтага трэба яшчэ і свабодныя выбары. А іх у Беларусі няма з 94-го году. Сыранкоў у сваім выступе, як паўсюль, падкрэслівае сваю адданасць Лукашэнку і абяцае захаваць пераемнасць палітычнага і сацыяльна-эканамічнага курсу, які праводзіць Лукашенка. І нават пайсці далей. Не надейтесь на либерализацию. Ее у нас не будет. І яшчэ одно вельмі актуальнае патрабаванне на меру 21-го стагоддзя. Нет никакой героизации шляхты и дворянства, олигархов и магнатов, царей, королей и всех других эксплуататоров простого народа мы не допустим. У сваёй праграме камуніст Сыранкоў прапануе нацыяналізаваць банкі. Таксама ён прапануе ўвесці дзяржаўную цэнзуру друку, літаратуры, кінематографу, культуры, твору культуры і мастацтва на адпаведнасць ідэалогіі беларускага сацыялізму. А яшчэ Сыранкоў хоча шмат забараняць. Но и предлагается запретить деятельность казино и азартных игр, начать государственную борьбу с проявлениями разврата и содомии, ввести уголовную ответственность за пропаганду и практику ЛГБТ. Никакие содомиты не делали погоды в СССР. И нечто со сферы фантастики. Я отдаю себе отчет и понимаю, какая ответственность будет возложена на меня в случае избрания главой государства. Сергей, не хвалюйтеся, вам гэта не пагражае. Інфа 100%. Вяртаемся ізноў да Аляксандра Хіжняка. Гэты кандыдат прапануе ўсё павялічыць. Памер мінімальнага заробку, пенсіяў. Хіжняк прапанаваў зрабіць моладзь цэнтрам дзяржаўнай палітыкі і вызначыць дзеля гэтага ўзрост маладых грамадзянаў з 14 до 35 гадоў. Зараз ён з 14 до 30. Але ж змена. Маладым спецыялістам прадстаўляць таксама першае месца працы з заробкам не меншым за сярэдні па вобласці. Ваш голос – инвестиция в людей и будущее страны. Благодарю за внимание. У прынцыпе, больш цытаваць няма сэнсу, а ў гэтым сказе ўся сутнасць удзелу Хіжняка ў гэтай ідзеі пад назвай «выбары». Заклікаць, прыходзіць і ствараць ілюзію палітычнай канкурэнцыі. Ну і на десерт. Выборы президента Республики Беларусь. От того, как вы проголосуете, как они пройдут, зависит наше будущее. И будущее наших детей и внуков. На мінулых выбарах Гайдукевич быў даверанай асобай Лукашэнкі. Па сутнасці, ён і сёння агітуе за Лукашенко. После 2020 года мы сохранили и укрепили свою страну. И вы спросите меня, так зачем же я выдвигаюсь кандидатом в президенты? Для чего? Олег Сергеевич, ніхто ж вас і не пытаецца. Гэта ўсім і так відавочна. Нават тыя прапановы з экрану тэлевізара гучаць з мэтай умацавання ўлады Лукашэнкі. Напрыклад, Гайдукевич прапанаваў наступныя выбары дэпутата ў парламент праводзіць паводле прапарцыйна-мажарытарнай сістэмы, а не толькі па аднамандатных акругах. Навошта? Каб не дазволіць дапусціць да выбараў ніякай пятай калоны. Они хотят грабить нас. Они не могут Запад жить за свой счет. Не хотят. Гайдукевич прапанаваў раздзяліць адказнасць з Аляксандрам Лукашэнкам за кіраванне краінай. Олег Сергеевич, калі б ён хацеў, то раздзяліў бы за 30 гадоў ва ўладзе. Дарэчы,
Сам Лукашенко ад перадвыбарчых выступаў па тэлебачанні і па радыё традыцыйна адмовіўся. На яго і так працуюць усе каналы.